Называется это верш «Посоль у сырниш». По-русски, коли так нечетно, в сырниш за солью. Посоль у сырниш. Так само с двух часток это верш. 1955 год и 2018. 1955. Десятый мирный год после войны. Матей, Тафиля, Нарыч, вёска Купа и тягничок от Купы у Лынтупы. А мы посоль у сырниш на коли. Матей уже посёрбав с дозирухи, глынул со студни чистой воды, якобы джают ранешние гуки у хать. Из гумна глухие груки, коли Матей шукая по воды, да бразгая бродцю на дворы, рыхтуючи до дзённой працы руки. Рыпять усими колами колёсы, бежить по воле по пясочку конь, в колёсах воруничка, валюсь босы, да я, схапивши лейцы у долонь. О, як я прагну коней кировать, адчуць с конём адзінства ў разуменні, калі не давядзецца з ім араць, бо хутка ўжо да Мінска ад'язджаць, хаця б хвілінку лейцы патрымаць, каб улагодзіць тайнае памкненне. Бяжыць, бяжыць пясочкам белы конь, лясок, масток праз вузенькую рэчку, бяжыць пясочкам у нарач туда адвечна, рачулка быццам боскую далонь. Вось урлікі, вось хутарок малы, вось млын стары павольна круціць кола, а вось і крама з кругляков стадола у паху дзёгцю, газы і смалы. Дзіравы з дранкі дах, і ён жа столь у павуцінні, жнівенскае сонца праменіцца праз шчыліны бясконца, пакуль Мацей ссыпае ў торбу соль. Без солі, кажа ён, жыцця няма. Калі вайна, бяжы найперш за соллю. Вайны няма, ёсць смех у кутку пад столлю. І ёсць Мацей. І нарыч. Што, няма? Няма Мацея, нарыча і Купы, рачулкі той і белага каня, і цягнічка таго, што ў Лынтупы калейкай вузкай бег амаль штодня. Няма, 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 няма. Няўмольны час адгукваецца рэхам і чуецца ў рэху тым. Вайна палюе зноў за кожным чалавекам. Але бяжыць пясочкам белы конь. І зноў сціскае лейцы ў далоні, і зноў масток. І рэчка ва ўлонні зямлі нарыч боская далонь. І зноў дарога нібыта сама бяжыць туды, дзе солі назапашана, дзе млын няспынна круціць колы часу, ды толькі солі ў сырніжы няма.